На парадку дня пазачарговай сесіі Іванаўскага раённа савета дэпутатаў зацвярджэнне на пасадзе старшыні райвыканкама Анатоля Ткачука, дэпутата Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. Анатоль Ткачук – ураджэнец Іванаўшчыны. У свой час працаваў на розных пасадах у арганізацыях раёна, узначальваў упраўленне па сельскай гаспадарцы і харчаванні райвыканкама. Пасля быў кіраўніком Івацэвіцкага раёна. Пасаду старшыні Іванаўскага райвыканкама Анатоль Ткачук заняў замест Юрыя Бескуна, які кіраваў раёнам апошнія 12,5 гадоў. За гэты час раён рэалізаваў шмат вытворчых і культурных праектаў, узмацніў сацыяльна-эканамічныя пазіцыі ў вобласці. Але, нягледзячы на існуючыя дасягненні, у Іванаўскім раёне ёсць і невырашаныя пытанні. Сегодня задачи, поставленные и президентом республики, это создание новых рабочих мест, которые будут обеспечивать достойную зарплату, потому что регион развивается тогда, когда есть высокооплачиваемые места. При всех плюсах, которые есть сегодня на Ивановщине, конечно, достаточно сложная сегодня ситуация это по занятости населения. И, в принципе, это чувствует и население, и я, как, будем так говорить, выходец Ивановского района, наверное, ставлю себе в первую очередь во главу угла. Это вопрос все-таки инвестиций, вопрос трудоустройства, занятости, потому что я считаю, что это серьезно. Былы старшыня Іванаўскага райвыканкама Юрый Бесун зацверджаны на аналагічнай пасадзе ў Пружанскім раёне. Ураджэнец Украіны Юрый Бесун больш за 30 гадоў працаваў на прадпрыемствах мясной прамысловасці Брэсцкай вобласці. Яго вопыт апошніх амаль 13 гадоў кіраўніцтва Іванаўшчынай спатрэбіцца ў Пружанах, каб надаць дынаміку развіццю гэтага раёна, павысіць узровень сельскагаспадарчай і прамысловай вытворчасці. Задача подтянуть, поднять Пружанский район на ту планку, которую он должен занимать. Потому что есть предприятия, которые достойно развиваются, но есть предприятия, которые, имея те же инвестиции, извините, на два порядка ниже находятся. Поэтому Юрию Юрьевичу сегодня надо разобраться, в чем причина, почему они отстают. Первая и главная наша задача – достойная заработная плата, гарантированное рабочее место для человека, и во главе всего будет стоять человек. Экономика этому будет способствовать. Не будет экономики, мы не сможем решить наши главные задачи. Пружанский район, как и Ивановский, это районы, которые основаны, и вся промышленность связана с селом. Поэтому самая главная задача – это в первую очередь развитие животноводства. И считал и считаю, что это есть основа Пружанщины. Будет сильно развиваться животноводство. Кіраўніцтва Брэсцкай вобласці ўскладае надзея, што новыя старшыні Іванаўскага і Пружанскага райвыканкамаў зробяць усё магчымае для паспяховага развіцця сваіх раёнаў. Тацяна Будгусаім, Дзіяна Мішчук, Аляксандр Дзячэнка, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».